Шановне господарство, вітаю! З вами Євген з проекту про баскетбол по-беларуску. І я до вас з навінамі. Магчыма, не самымі прыемнымі. Але на гэтым тыдні чарговага выпуска праекта, на жаль, не будзе. Мною было прынята рашэнне падчас плэй-офф выпускаць чарговыя эпізоды толькі па заканчэнні якогось этапа гэтага супрацьстаяння. То бок выпуск праекта про баскетбол по-беларуску бліжэйшы будзе толькі пасля поўнага заканчэння першага раунда плэй-офф NBA. Гэта робіцца для таго, каб зрабіць больш грунтоўны і, што больш важліва, цэласны агляд таго, што адбывалася. А канкрэтна цэласны агляд серый паміж камандамі, якія зараз выступаюць у плэй-офф. Але ж маю чым і падсалодзіць гэтую навіну. На выпускі рубрыкі «Автоп месяца» гэтае правіла не будзе распаўсюджвацца. Яны будуць выходзіць, як і заўсёды, на пачатку кожнага месяца. Так што чакайце наступных выпускаў, падпісвайцеся на нашыя соцсеткі, глядзіце NBA і хай будзе баскетбол!